Хварэць можна без даведкі. Міністэрства аховы здароўя дазволіла беларускім школьнікам і студэнтам прапускаць заняткі без даведкі ўрача. Адляжацца дома з прастудай, не звяртаючыся да ўрача, можна не больш за 5 дзён. Калі сімптомы хваробы не сыдуць, трэба ісці ў паліклініку і браць даведку. Каб гэтыя дні не былі залічаны як прагулы. Гэта рэкамендацыя Міністэрства аховы здароўя дзейнічае як часовая норма, уведзеная на час уздыму захворвання на вірусныя інфекцыі. Аднак плануецца прапанаваць замацаваць гэтую норму на заканадаўчым узроўні ў якасці пастаяннай. Колькасць дапушчальных перыядаў, пяцідзённых пропускаў у рамках адной чвэрці або семестры будзе абмежавана. Лячыцца дома без афармлення бальнічнага ліста могуць і дарослыя беларусы, якія працуюць. Наймальніку дадзена права вызваляць ад працы супрацоўніка максімум на 3 дні. Гэта не абавязак наймальніка, а ягонае права. Дакладныя ўмовы прадстаўлення такога адгулу могуць быць прапісаны ў калектыўным дагаворы.